Вітанкі жэўжыкі. Не так я хацеў пачаць гэты влог, але маемо што маемо. У мяне для вас дзве навіны. Я пачну з дрэннай. У мяне зламіўся мой цвёрды дыск SSD, на якім я захоўваў відэа з маёй паездкі ў Швецыю. Я адтуль рабіў влог, таму што мой MacBook Air, ён невялікай ёмістасці. Там захоўваліся мае фоткі, відэа з крацей. Усё там захоўвалася. Так, у мяне не было iCloud. Не было. Вось. Гэта для мяне урок. Я завёў iCloud. І добрая навіна палягае на тым, што я аднавіў дадзеныя, але не ўсе. Я набыў новы SSD-шнік, я завёў сабе iCloud і аднавіў дадзеныя. Таму гэты влог з 40 хвілін скараціўся, 45 скараціўся да таго, што маем, але я пераглядзеў, і мне ўсё адно вельмі падабаецца. Таму прыемнага вам прагляду. Глядзіце, як я з'ездзіў у Швецыю, і ўсё, сустрэнемся вось у вложыку. Віка мне ў сабойку зрабіла хлеба, я яе папрасіў, яна набыла курс зараз і хоча шмат пекчы хлеба, і я запытаў з журавінай. Уязджаеш далей ад усходняй Еўропы, і всем на тебе стае абыякава. Заблівая, вось мы ў Бельгіі былі. Просто рабі, што хочаш. У тым сэнсе, што на цябе ніхто позіркі не кідае. Здымаеш, не здымаеш, як ты апрануты. Просто жыві сваё жыццё і не перашкаджай іншым. Іду па вуліцы, і вінільчык тут. Звычайны чалавек бачыць проста сцяну, распрабаваную вот такім бокам, такіх кшталт. А ось здесь так звычайна. Ну вось мой пакой такі. Ложак, нейкія шпалеры. Але вось гэты столік. Вось там люстра. Гэта топ. Всё, пойду вечерять. А я тут сижу, бутерброды свои с морепродой кушаю. Я бачу нейкі узгорак, напевно туди можна залезти. Таким грибним лесом пахне. Так пахне, быццам бы ось у лес з боровиками зайшов. Сямейка смоўжыкаў. Спять. Мінусы, калі ты один, тебе ніхто не здыме. Мы замест трамвая возьмем ровар. Проедемся трошку на ровары. І тут я ніколі увогуле не браў ровары на гэты. Тут трэба адсканаваць. І rent now. 3, 2, 6, 1. Ок. Окей. Які у нас сёння план? А план вельмі просты. Гэта папіць каву, даведацца, што такое фіка. Я ўжо казаў, што мы гэта дазнаемся. Магчыма, я схаджу ў музей Гётэборга. Вось. Я паем іх мясцовую ежу, якія фрыкадэлькі з пюрэшкай і з соусам гэтым бруснічным. Я пахаджу по таких цікавых, там цікавы район Хага называется. Походим по виниловых крамах, походим по секондах. Не ведаю, кудысьці яшчэ, напэўна, таксама зойдзем. Вось, такі план. Я знайшоў сцяг, першы сцяг шведскі. Вось. І, дарэчы, мы прыйшлі ў раён Хага. Вось. І там сцяг, і тут надпись Since 1648. Ну і простое, што мы вельмі рана прыйшлі тут увогуле. Пустэльня, цагляныя будынкі, драўняныя будынкі, кветкі. Ты ж хтосьці тут калісьці жыў, працаваў. Як там людзі сядзяць, каву п'юць пад сонцам. Це ж немагчыма, напэўна. Ну што, Хагу я прыйшоў, там аказалася, што раён-то шырэйшы, але адна вуліца з кафешкамі, барамі, кавярнямі, всякае такое. Нічога, у сэнсе, яно вельмі прыгожа.
Там турыстычныя крамкі вось гэты невялікія. Ну карацей, я ў такіх месцах не асабліва люблю спыняцца. І зараз пайду ў іншую кавярню. У мяне ўвогуле цяжкасці з выбарам кавярні ў новых месцах. Яна мае на мяне сама паглядзець. Вось я. Давай піць каву. Ну што, у нас фіка. Гэта як сіеста, можна сказаць, у гішпанцаў. Гэта кава з нейкай булачкай, і найчасцей гэта булачка з цынамонам. І все гэта выглядае вось прыкладна так. Вось кава. Вось булачка з цынамонам. Мне цікава, гэта соль ці што гэта? Не, это цукар. Але людзі любяць тут пад сонцам пекчыся. Тут сонца, вось учора заход сонца быў, а 10 амаль, а усход 4, шосці яшчэ перад 5 гадзінай. І людзі на сонцы тут нармалёва так. Большасць людзей там сядзіць на сонцы грэецца. Я не магу. Ну я плюс яшчэ апрануў чорную гэтую сваю гольф. Пойду перапранаць. Я спецыяльна взяў цішотку. Не ведаю, як тут з надвор'ем, бо тут ветер падзьме і халадно стае. Гэтая булачка, яна яшчэ ідзе з кардамонам. Што я вельмі люблю кардамон і цынамон разам. І вось гэта такая крыхкая, хрумціць. Ну, цукар. Яго обычна мы намачылі і потым высушылі, сублімавалі так. Кайфы. Дарэчы, за гэта я заплаціў 89 шведскіх кронаў. Я учора ў Лідлі на 100 набыў, тут на 89. Але гэта колькі? 36 злотых? Карацей, калі не адносна Беларусі, то все окей. Прыкладна. Трошкі даражэй. То бок 36 злотых. Ладно, ну, даражэй, ніж у Польшчы таксама. Каму я ўжо тут кажу? Я б за такое аддаў 14 злотых. Ну і булачка магла б 10-12 каштаваць. Карацей, до 30-кі, а тут плюс 10 злотых, то бок на 2 даляры болей. Умоўна накінем на каву даляр і на булку даляр, і спакайней жывецца тады. Дык што ж такое фіка? Мне здаецца, што шведы прыдумалі гэты стоп-кран для жыцця, каб паспяваць апрацоўваць інфармацыю, таму што цяпер ўсё змяняецца з неверагоднай хуткасцю. І вось гэтая фіка, яна робіцца не адзін раз за дзень, ты там кожны некалькі гадзін сустракаешся з людзьмі на каву, з сябрамі, сям'ёй, і ты хочаш з кімсьці пазнаёміцца. Гэта ўсё фіка. Ідзеш, купляеш каву, якую-небудзь булачку, вось найчасцей гэта з цынамонам, а як даведаешся, яшчэ яна і з кардамонам. І проста робіш вось такі на хвілін 15-20 перапынкі. Праз гэтае запавольванне ты можаш адчуць асалоду. Вось прыйшоў, сустрэўся, можа кніжку пачытаў, якіх 5 старонак, 10, паразмаўляў, адсунуў увагу ад сваёй працы, ад нейкіх спраў, якія ты робіш штодзённа. Я падзяляю гэта, разумееце? Я піў каву увогуле з усімі, сустракаўся, паразмаўляў, толькі б нічога не рабіць, больш піць каву і сустракацца. Заходзім у мясцовую камароўку. Ужо бажыць рыбай, селёдкай. Фіш. Тут вось людзі снедаюць. Арэхі. Кайфы, тут хлеб. Булачкі. Ё-моё. Галавы кабаноў. Птушкі. Тут, напэўна, дзіч нейкая. Дзічына. І рынак, і кірмаш такі фэнсі. З гэтымі, з месцамі паесці. Што тут? 40. За колькі гэта? За кілаграм ці што? 4 даляры за кілаграм, то добра. О, свежая паста. Пахне топленым маслом. Колькі сыроў. Там, дзе я арендую хату, там таксама у той жанчыны лежаў такі кавалак, і яны проста вось такім ножом слайсы робяць. От, там бутерброды нейкія, паніні як робяць гэтыя. А тут, дарэчы, вельмі шмат мясцовых. Ось так яно выглядае.
Вось гэты рынок як выглядае звонку, і ён нагадвае гэты для дырыжабляў паркінг, які у Рызе, у Латвіі. Вось гэты там рынок таксама з 4 такіх амбараў, мне здаецца, складаецца. Вось. І мне заўсёды цікава, што гэта за стыль забудовы такі, калі вось зверху шкляное ідзе. І вось тут шкляное, вакзал цэнтральны таксама там шкляное, шкляны дах. І ты і табе хочацца дыхаць, сэнсе ён па вышыні, як шмат нейкіх будынкаў ідзе. Он ось па вышыні, здаецца, звычайны высокі такі, але простое, што там яшчэ і дах ідзе шкляны, і ты бачыш неба над галавой, то табе яшчэ прасцей стае дыхаць. Ну што, пачынаем з дагістарычных часоў. І вось такое, так у меня з Белавежскай пушчы на сцяне у нас такія віселі. Музей вось тут знаходзіцца, у гэтым будынку. Это ўжо 1800-е годы, 19 стагоддзе. Я ўжо стаміўся. Як яны тут не стаміліся жыць, я ўжо стаміўся хадзіць тут. Кайфы, гляньте, які Gothenburg album do you think should have been exhibited here? І тут есть The Gate, Hammerfall, Influence Any Album. Это правда. Але я запишу своє. І пасля вось паходу ў музей у меня ўзніклі 3 думкі. Першае, як можна зрабіць такі прыемны, юзер-фрэндли, скажем так, все для спажыўцоў, спажывальнікаў. Музей, ён быў вельмі цікавы. Магчыма, праз колькасць экспанатаў, тыпу, праз тое, што яны былі вельмі крутыя. Праз тое, што напрыканцы ўжо пачаліся інтэрактыўчыкі всякія. Напішы то, здагадайся, што гэта. Другая думка. Вось Швецыя вяла сваю захопніцкую дзейнасць. І яна пасля таго, як смактанула, скажем так, все вырашыла, все, далей мы будем займацца сваімі хатнімі справамі. І яны пачалі развіваць сваю краіну. І чаму ўвогуле ўсе так вось не могуць? Чаму наш сусед непрыемны так не можа зрабіць? Быццам бы, ведаеце, хтосьці перарастае крызу не сярэдняга ўзросту, не ведаю, падлеткавасці ці чагосьці, а вось хтосьці не можа перарасці. І трэцяя цікавая думка, полацкі вось гэтыя князі, Рагвалод, Рагнеда, што гэта ўвогуле та людзі са Скандынавіі, якія як былі і вікінгі ў Сярэдземнамор'і, будзе яны не былі, увогуле, яны там даходзілі, даплывалі да Амерыкі, пакуль гэта яшчэ не стала мейнстрымам. І што гэта што ў нашай крыві ёсць вось трошачкі Скандынавіі. Я зайшоў у Lidl па ваду, вось. Але потым падумаў, што штосьці трэба знайсці мясцовае там, і знайшоў нейкае mild, карачей. Я так разумею, што гэта мілк з чакаладам, з какао тыпу. Ось такой пабаўтаем так. Не ведаю, як гэта п'юць увогуле. Pucco Original Chocolate. О, молоко, як какао в школе. Сур'ёзна. Гэта як вельмі смачнае хатняе какао. Як бацькі мне рабілі. Кайф просто. Одну рэч вічкі набыў ужо. Гэта вось загорнутая тут загорнутая ў газету. Галоўны кампанент гідрацыя.
что я пришел пообедать нормалевой ежей. И что я взял за 149 шведских крон? Это 3 кульки пюрешки, это 4 клопсики, кружочки, мидбольчики или конские. Это подлива грейві и это вот столько соусу. Пюрешка смачная, ничего дивного нема. Соус вельми таки наваристый. Вельми, я вам сказал, як у школьных столовках, коли гуляш робять. И соус, як соус. Короче, коли вы ели уже такое сполучение у Икеи, то это просто больше насыщенная версия. Зараз митбол еще поспробуем. И разом все поспробуем, одразу. Митболы с хлебом. Такие вельми добрая, такая школьная едальня, столовка. Вельми добра. І гэта вельми добрый кошт, як я зразумеў, за такі памер ежы, за такую порцию. Мне больше тут нечего сказать. Вельми шмат мясцовых тут. На улице, ось внутри меньше, на улице все места уже занятые. Я одразу подошел, мне такие, спытал меню, я поглядел, потом такие large menu, я кажу large menu. Вот и все. Ой-ой. Кай. День, два, вечер. Я знов на рейве. На тым самым рейве і абраў іншае месца. Дарэчы, набыў сабе вось такія за $12 сандалі фірмы, як яно называецца, Тева, походу, шости британская. Каля вераску, верасень, не хутка яшчэ. Гляньте, прырода просто як у Беларусі. Дуб, рабіна и верасы. И мы тут сегодня будем с вами чилить, читать, рефлексовать. Заплечник от Студы 58. До речі, про каву. Я був вельми приємно здивлений, що ми назбирали мне на камеру. І я врешті віддам пазику за гэтую камеру. І ви просто неверагодныя. Мне настолько было приємно почуть падтрымку, адчуць гэтую падтрымку, што контент такого кшталту влогаў цікавы не толькі мне, а яшчэ іншым людям. І значыцца нам с вами у адным напрамку. І праз вось гэтую неспадзяванку, на якую я ўвогуле не разлічваў, з маім хард-драйвам, з клаудамі і з усім гэтым для дадзеных, я распачынаю новы збор на SSD-шку, на iCloud. Я буду вам шчыра ўдзячны за падтрымку віртуальнай кавай, Buy Me a Coffee. Вы можете набыць все як раней, зайсці, набыць мне кавусю. І, дарэчы, я адкрыў там шоп. Вы можете заказать у меня кавер на свой улюбённый трек. Я его зраблю у выглядзе рилсу. Вось, вас адзначу, мы с вами пагутарым, паразмаўляем, чаму вы абралі, паразмаўляем за музыку. Вось такого кшталту контент. Дзякуй, прыемнага прагляду. Мы едем на выспы, на Гётеборгский архипелаг. Я браў паўднёвыя выспы. Мы зараз знаходзімся тут. Нам трэба даехаць да тут. Колькі каштуе квіток? Напэўна, колькі 36 шведскіх крон. Ён ідзе па часе на 90 хвілін. І ён распаўсюджваецца па зонах, як у Варшаве, і на ўсе віды транспарту. Тыпу, я вось зараз сяду на трамвай, перасяду на паром, адзін гэта квіток будзе. І, дарэчы, учора пытаю ва ўласніцы хаты, якую арендовую, я кажу, як тут плаціць? Кажу, ну, напісана, тыпу, проста карткай. Можна спампаваць апку, там набываць квіткі, а можна проста візай вашай, MasterCard, прыкласці да валідатара, і ўсё. Яна такая:
Типу, щиро кажучи, я не ведаю як, бо я не плачу. І типу, я думаю, що коли ти не заплатиш і хтось тебе прийде, скаже, що я підніс картку, щось не сталося. Але я збираюся заплатити, я ж білорус, і ввогуле мені некомфортно їхати. І там що-то $150 за неоплачений проїзд. Я ведаю, куди мені йти? Ні. Але ось ще хто туди йдуть. І вони йдуть так само на паром. Всі йдуть з торбочками, кастрочками, бачимо, що на пікнік плавати, всі у купальниках. І я так само сьогодні буду плавати. Все, я приплив на Бренно. Я не ведаю, як вимовляти Бренно Айленд. Сьогодні день я буду проводити на гэтай виспі. Я покуль їхав, думаю, чому я з собою стужку не брав. Вікі сказав, ай, що мені ця стужка, мені камери хопить телефону. Я розумію, що я хочу жити 100%, как у мене було моє місце, мій дом, каля води. Я не хочу бути просто ось на суші. Мені вже не хапає речки. Мені вже потрібна нейка море, озеро велике, а може не просто велике, ось озеро. Тут є ще другий остров, другая виспа, плюс эта виспа, на яку приплив, що можна сходити пішо на інше, де зовсім інша природа, там не живуть, як я розумію, люди. І туди ось невеличкий мостик нейкий підвісний є. Ось, коротше, туди я пойду. Тут іду і вже друга барахолка є. Ось, минуле було добре, але тут треба ось як по бліку, типу по номеру телефону скидувати. А я не ведаю, як я з свого польського банку скину. Там дві шкляночки такі пригожі були. Короче, що ще? Кав'ярні покуль зачинені всі, в сенсі кафешки, їх тут не шмат, це виспа, дві побачив. Тому я йду на інший остров, на іншу виспу, прогуляюся. Щось продають, але гратис, я ведаю, що це, типу, задарма. Ну, короче, ми брати не будемо. Але... О, май гарбл. Який там чил. І там вже інший остров, інша виспа. Треба визначитися, виспами буду називати, все. Короче, пойду туди. Тут какашки нейких коз, баранов. Значить, вони десь тут мають бути. Я это только так могу ось на это глядеть. Тому у нас плюс ще один пунктик знайти коз, баранов і всіх какаючих особ кружочками. Тут повсюду лежать мушлі від устриць. Вунь. Вунь, я не думаю, що це привозять їх ядуть, я думаю, що їх прибивають до берега. А там нудисты по правой от меня, в этом правом боку плавают. Великое ожидание у меня есть так заробить. Пойду до тих нудисток плавать. Безалкогольное пиво. За вас, родные. Глядим, куди забралися. Ось там, де вдалечині вежа, там Гетеборг. Гетеборг. Там десь півночні, як я розумію, виспи. Ось там маяк, як я розумію, чи щось, ось та хатка. Ми туди пойдемо, сфоткаємо і пойдемо назад. Ну і там у нас що, Північне море, напевно, чи що там. Ну і все, вон там
Лайтхаус, як було заявлено. Зараз трошки посиджу тут, води поп'ю і буду... Я ж кави так і не попив. І буду рухатися в бок першого острова, бляха, першої виспи. Це так само ажина. Я спочатку думав, що малина, а потім побачив, що ось така дужейша, а потім вона ось чорніє. І вище дотичиться мови шведської і слова з німецької ось мовної групи, так, які у білоруській мові. І глядіть, я взяв напой. І тут що у нас? Слово смак. Ну, відомо, що. Воно не так же допомогло, але приємно бачити. Потім глядиш сюди на паштет. Тут що? Огурок. А тут що написано? Гурка. Ці гурка, не ведаю. Далі, які ще слова? Ну, слово хандель, гандаль, так само, отсюль. Потім, які є ще слова? Вод, серветер, каратей, серветер, ну, сурветка, так? Каратей. Скінкін. Гэта што? Гэта шынка. Ось, ну, вельмі падобна, асабліва калі бачыш. Потым я спамповаў дадатак, аплікацыю, каб на ровары ездзіць, і там было слово стыр, что-то там. Стыр, ну, стырно. По-украінску я ведаю, що це кермо. У польскай мове стыр таксама, мне здаецца, у нейкай такой форме засталося, толькі што датычыцца караблёў і чаўноў. Ну, карацей. Ну што, сёння мой апошні дзень тут. Я ад 4 вылятаю. Надвор'е змянілася, показывае мне гэты горад зусім іншым, бо 3 дні было сонца. Вось, учора я падгарэў, як уже вы бачылі ці бачыце. І зараз у мяне час просто швэндацца, купляць розныя ніштякі, бо я нармалёва так эканомію, як вы бачылі. Сабе вічцы не ведаю, што пабачу. Вось, і я шоў. Ну, вы ж ведаеце, што вось у Скандынавіі, асабліва Швецыя, гэта краіна лакрыцы. Вось, у нас звыкла, дзе была лакрыца? Корань салодкі. Вы пілі такі сироп, калі прастуджваешся? Вось. І гэта той же самы корань. Вікалі любіць, я люблю ось трошачкі. І тут я побачыў, што ёсць крама, вось менавіта для, не ведаю, хаця не толькі турысты, там і мясцовы, который зараз заходзіў, купляў сабе штосьці. Таму я думаю, што і мясцовы таксама любяць. І гляньте, што я ўвогуле сабе набыў. Я заўважыў, што тут ёсць салёная сальта, не ведаю, лакрыца, і была экстра салёная. Карацей, я ўзяў звычайную, мне там прадаўчыца парэкамендавала паспрабаваць спачатку гэту, і я вось взяў такую. Тут у складзе ось цукар, вядома, што там всякое такое. І самае галоўнае, што яна мне сказала, што ну, звычайна большасць спрабуе спачатку салодку, але я такі бачу солці, і была экстра солці. І я такі кажу, што я ў першы раз буду салёную спрабаваць. Она такая, ну лепей возьміце звычайную тады. Ну вось я сабе павезу дадому звычайную лакрыцу, але салёную. Я цяпер быў у такой краве, карацей, гэта просто рай для тых, хто любіць скандынаўскі стыль. Ось тыпу Икея, гэта тыпу такое середняк, гэта мас-маркет. Гэта ўжо трошачку на ўзровень вышэй. Гэта не эліта, можа, я не ведаю, в сэнсе не бутик, але такая крама. Там столькі, вось калі упароцца па дробязях, то там можна знайсці столькі. І я набыў. Ведаеце, я як... У мяне які прыклад быў. Мне калі бацька ездзіў у камандзіроўкі всялякія, тыпу у Австрыю там ездзіў, куды ён там, карацей, усякія там вось гарады, то ён заўсёды прывозіў нейкія ніштякі, і мне так было прыемна, што я сам хочу зараз такім вось займацца, асабліва калі я паехаў адзін, ведаеце, хочацца зрабіць прыемна. Вось, што я і збіраюся рабіць. І як прыеду, Вічка зробіць распакоўку, ну і я пакажу сабе, што набыў. А цяпер у мяне ўжо да вылета 4 гадзіны.
але я все одно поеду на аэропорт, на вулицы дождь ідзе. Немає ніякага сенсу типу тут торчать, тільки що коли можна по дорозі в яку кав'ярню ще залечу, але типу кава повсюль кава. Ну що, вертаємося додому по-багатому. З гостинцами, з букетом таких ось. Я не ведаю, що це хризантеми чи що. На Максах які хризантеми. Во. Буде таке, ведаєте, таке приємне почуття, що ось робиш приємність. Везеш подаруночки. Я засумував вже по вічці. 3 дні не бачилися. Ось. А на початку вандровки казав, що я ось менавіта сам хотів поїхати. Ось і поїхав. Хто мене тут зустрічає? Фіксик. А це тобі. Грать в банк. А у меня для тебя ось такий букет. Самое лепшее после 3 дней розных булок и хлебцов. Это першее тебе. А це тарелка? Так. Я подумал, что тебе туди сподобались такі фарфорові некие. Ага. Ой, а я, до речі, ось сьогодні думала про те, що у нас немає ні одної этой талерки маленькой. Ой. Так, показывай. Это новые соломинки. Так, я бачу. І там ёршик. есть ёршик. А я собі купила матчу, так що це вельми треба зараз. Это так само Тільки тобі. подарунка. Это я подумал, что тебе треба тесто кудись складати, щоб розуміти, наскільки воно виросло. Ну, це велика вельми. Так, тут ще є тобі цукерки інші. Лакричная? Ні. Это шоколадики. Лимончелло ямеринга. Это я набив собі, але типу на мухат. Кубочек. І талеш такий ж? Так. Мені він вельми сподобався. Ага. І ось таку малую сятувку. Малую. Ковбось пішов і за чимось смачним. Ну що, я вертаюся до вас з підсумуванням на конт моєї поїздки у Гетеборг. Хотів ще розказати, кольки ж я увогуле грошей видав, бо люди люблять лічити гроші чужих людей, а я люблю лічити гроші свої. І кольки я видав, мені було цікаво. Давайте так, житло 136-140 долларов у меня вышло, перелет у меня вышел 50 долларов, и трансфер от аэропорта и туда и назад 23 доллара. Короче, заезжу, всякие подарунки, почастунки и все такое, бытье там, проезды. Я дал 150 долларов за 3 дни, и агулом у меня весь total чек вийшов 360 долларов. І зараз я вам розкажу на конт моїх уражень. Давайте перше, вандраваць самому, гэта клёва. Гэта клёва, слово згадаў. Гэта вельмі добра. Я ніколі такого не рабіў. Я заўсёды быў альбо з Вікай, альбо з сябрамі, прыяцелямі нейкімі на закупы, не на закупы, карацей. Вось, найчасцей з Вікай былі. У Вікі свой тэмп вандровак, і вось гэтым разам я адкрыў, што вось ён мой тэмп вандровак. Ты просто назначаеш сабе кропкі, ходзіш, блукаеш у гэтым горадзе альбо месцы. Я люблю вельмі хадзіць. Калі ты вандруеш сам, то ты адчуваеш вось яднанне, па-першае, з сабой, па-другое, з гэтым горадам, так, як ты гэтага хочаш. Вось. Другі пункт, што б я хацеў сказаць, гэта прырода Швецыі, тое, што я бачыў з самалёта, і тое, што я сам прачуваў, яна вельмі падобная да беларускай, у сэнсе лясоў, азёр і зелені, скажем так, так? Так, вядома, у Беларусі няма ніякіх узгоркаў, пагоркаў, усялякага такога, але там вельмі свежо, вельмі чыста, горад не быў перанасычаным. Я сябе адчуваў вельмі комфортна, ведаеце, як мне сказаць, імба для беларусаў. Там такі павольны, вельмі смут, вось такое штосьці. Я сябе адчуў ось як дома, але
по-іншаму. Плюс клімат там добры адносна ж Варшавы, что тут было 30 плюс, то там до 30 не добивал. Так, там солнце весь день было, мне пощастило, але там было 26 максимум, и, мне здаецца, кліматычная эміграцыя уже не за горами. А наконт ежы, то гэта не краіна для гастрафуд-тура и всякага такога. Але я дам шанец яшчэ раз, калі мы уже па ўсёй Швецыі поедем на машине, я упэўнены, что шмат ежы знойдзецца ў вёсках, нейкія свае рэцэпты, пироги, штосьці з рыбай. Адчулася, што людзі не праходзілі праз усе жахі войнаў апошніх некалькі стагоддзяў. Нема такога, каб людзі прыгнечаныя хадзілі вельмі хутка, каб ты заходзіў дзесьці ў іх на твары ось такая нейкая міна. Не, адчуваецца, што ім альбо все роўна, альбо больш пазітыўнае нешта. Яшчэ раз дзякуй за прагляд гэтага відэа. Калі вы даглядзелі да канца, то вы просто малайчына, столькі контенту праглядзець ці праслухаць. Гэта вау, мне вельмі прыемна. Подписывайтеся, пішыце, як вам мой, скажем, такі першы выпуск вандраўнічы, чаго больш паказваць, чаго менш паказваць. Подписывайтеся, пішыце каментары, ставьте падабайкі, дасылайце сябрам, донатьте мне грошыкі.